Прывітанне! Я Александр Карпков, заслуженный артист Республики Беларусь, головный дирижер Национального академичного народного оркестра имени Жидовича. В лесу родилась елочка. Я могу сыграть на жалице. А на чым, елочку, ты можешь сыграть? Здымайце крэатыўныя ролікі, як вы і на чым іграеце гэтую навагоднюю мелодыю. Выкладвайце ў свае сацыяльныя сеткі. Абавязкова адзначайце аккаунт @Беларусь1 ТВ і стаўце хэштэг ёлачка ТВ 2026.